Добрый дзень усім добрым людзям. Вось прыехаў амаль у закінутую вёску тут у сярэдзіне Беларусі по таким дорогам, што я не ведаю, як тут я праехаў гразкам, і тут мне трэба зараз працаваць. Тут это все старое, трэба нешта прыводзіць у парадак. Каб зрабіць гэту працу, я ўзяў шмат з сабою рыштунку і цэлы вазок матэрыялаў. Гэта старая вясковая хацінка, але тут ад бацькоў засталося два гаспадара. Вялікая тая хата і вось прыбудова. І мне трэба раздзяліць. Тут усё вельмі старое. Уже колькі гадоў прайшло, і вось нават помнік адмысловы стаіць аратаму. Бачыце, плуг, каб нехта ўжо ўсё пакрылася. Яно замшэла. Але нічога, запрог і можна працаваць, калі што. І вось мне зараз трэба тут перш-наперш зрабіць зазямленне, убіць гэтыя шпранты обаўскія сюды, ну і потым там уже па гарышчы пракласці кабель і паставіць шафу ў ліку. І мне для гэтага патрэбны ўсе гэтыя рыштункі. З цяжкасцю, але забілі 6 метраў шпрантоў. Зараз нам трэба выйсці вось туды. Гэта галоўны лічыльнік на 2 сям'і. І мне сюды трэба прыгнаць зазямленне і для сваіх маладзёнаў прыгнаць лінію на тэхулік. Замацаваў заземляючы праваднік на адмысловыя крапленні. І вось нырнуў туды у хацінку да лічыльніка. Вось наш праваднік заземляючы ў хацінкі, а там далей адтуліна для кабеля сілкавання маладзёнам. Вось яна, ледзь пракруціў. Вось мы на гарышчы старай хацінкі. Вось так зроблена праводка. Бачыце, як раней яны клалі проста кабелем. Паклалі коробкі карбалітавыя і некуды на светачы без усялякай аховы, без нічога, і пастаяла. А вось наша адтуліна на новую лінію. Добра, што не трапілі ў стары кабель тут. Усё, тут усё у нас файна. Так атрымалася з лічыльніка на гарышчы пусціць новы кабель. З кропкі А вось так трапілі ў кропку Б. Вось туды, а там запас, таму што шафа можа туды-сюды совацца, каб быў запас гэтага кабеля. Кабель вайшоў у пакой і на увадны аўтамат. Стары шчыток пры больш дэталёвым абглядзе высветлілася, што фаза ды 0 ідуць адразу на гэтыя пробкі. Яны павінны прыходзіць сюды на лічыльнік, а яны ідуць адразу сюды, а потым адсюль ідуць на лічыльнік, а пад лічыльнікам падключаецца ўсё адыходзячыя лініі. Тут яшчэ было мышынае гняздо. І бачыце, што там нашы мышкі нарабілі, пагрызлі ізаляцыю. Карацей, усе ў не вельмі добрым стане. І яшчэ адыходзячыя лініі зроблены былі вось мягкай меддзю, КГшка. І гэта КГ тут з працягам часу ізаляцыя, а можа і мышы пагрызлі, яна агалілася, голыя жылы. Ось якая тут небяспека, а тут усё пламбіравана. І як гэта зараз паправіць, буду меркаваць. Зняў я лічыльнік, фаза як там засталася, а лічыльнік вось у руках. І добра бачыць, як тут маус працаваў сваімі зубамі, паабгрызаў всю гэту гумавую ізаляцыю. Тут уже некалі рамантавалі ўсё гэта, але ўсё гэта дарма. Вось што робіцца. Ну, хто так рабіў? Трэба тэрмінова перарабліваць, пакуль не была бяда. Вось сабраў. Зразумела, што тут трэба ўсё перарабліваць, але гэта суседская маёмасць, таму без іх дазволу мяняць гэтую плянку я не магу. Я паставіў сваю дэнрыйку. Наша лінія 0 і земля, якая вось сёння зрабілі. Потым мы так будзем уключаць
і яно будзе працаваць. А гэта вось кабель, які я там падоўжу. Вось там клемнікі стаяць схованыя. І зараз падключу вось гэтыя суседскія кабеля, каб працавала ў іх.